Хвала Христу. Пачынаем з вами 15 раздзел Евангелия ад Матфея і бяром вершы 1-20. Тады прыйшлі да Езуса фарысеі і кніжнікі з Іерусаліма і сказалі: «Чаму твае вучні парушаюць традыцыю старэйшых, бо не абмываюць рук сваіх, калі спажываюць хлеб?» А ён сказаў ім у адказ: «Чаму і вы парушаеце Божую запаведь дзеля сваёй традыцыі?» Пакуль што спынімся. Уся гісторыя пачынаецца, першы верш кажа, што прыходзяць фарысеі і кніжнікі з Іерусаліма. Нібыта дробязь такая, але вот яна ўжо, гэты сказ, ён паказвае трагедыю, таму што прыходзяць людзі з цэнтра. Іерусалім, тут сабралася эліта, тут самыя разумныя, самыя мудрыя, самыя пабожныя, самыя правільныя. Вот, яны ведаюць усё, яны іншых гатовыя павучыць жыць. Ну, трошку жартам, не жартам гэта кажу, ну, нам жа ж это зразумела, да, што ўсё самае светлае, разумнае, праведнае, пабожнае, ну, канешне, ў Мінску будзе. А ўсё астатняе гэта калхазня, гэта правінцыя, гэта тое, адкуль уцякаць хочацца. І нешта такое ёсць, да, што вот у гэтых вялікіх цэнтрах нам здаецца, што тут невядома што, і тут лепшае ўсё. І цікава паглядзім, да, што якраз такі збаўленне прыходзяць з нейкай паганскай Галілеі, з нейкага Бэтлеема, который невядома там дзе, з нейкага Назарэту, пра якога кажуць, што ўвогуле добрага можа быць з Назарэту. Вот адтуль ідзе нашае збаўленне. Ну і тут, ну, бачым, да, ўжо пачынаецца гэтая трагічная гісторыя, што прыходзяць такія, у кавычках, мудрацы з Іерусаліма. Яны зараз іншых навучаць жыць, і яны пакажуць, як правільна. Яны задаюць пытанне: «Чаму твае вучні парушаюць традыцыю старэйшых, бо не абмываюць рук сваіх, калі спажываюць хлеб?» Увогуле, для першых хрысціянаў, так у межах уводзінаў, ці там каментара да, ну, гэтага канфлікта, каб мы разумелі, для першых хрысціянаў адно з найважнейшых пытанняў было, наколькі стары запавет яшчэ абавязвае. І гэта было пытанне, которое ставілася рабром, пытанне вельмі сур'ёзнае, пытанне, у которое ўмешваецца Святы Дух. Будуць канфлікты паміж апосталамі, будуць канфлікты з першымі хрысціянскімі супольнасцямі. Гэтае пытанне, ну, вот можам сабе толькі ўявіць, што ну, першыя хрысціяне это хто? Канешне ж, это габрэі, которые поверили, што Христос это Месія. Гэта людзі, которые стагоддзямі жылі по закону Майсея і выконвалі ўсе прадпісанні. І тут перад імі стаіць пытанне, што, магчыма, ад гэтага трэба будзе адмовіцца альбо ў нейкай ступені адмовіцца. Вот толькі ўяўляем сабе, што нам вот трэба будзе адмовіцца ад нашых традыцый, да которых мы прывыклі. Вот толькі сабе ўявіце. Такіх фундаментальных традыцый, не проста там нейкіх народных ці забабонаў, такіх фундаментальных традыцый. І вось перад гэтым пытаннем сталі першыя хрысціяне. Марк, евангеліст Марк, который служыў у асяроддзі хрысціянаў, которые навярталіся з паганства, станавіліся хрысціянамі, для яго гэтая тэма, вот, рытуальнай чыстасці, нячыстасці, яна ўвогуле знікла. Ён прымае, ну, што яе проста ўжо не існуе. Матвей, ён не настолькі радыкальны, і ён прабуе недзе там. З аднаго боку разумее, што гэтая ўжо тэма не актуальная, з іншага боку ён аж так, як Марк, радыкальна не падыходзіць да этой справы, хаця адназначна Матвей карыстаецца з Евангелія ад Марка, которая ўжо існавала. У чым, ну, у чым рэч? Напрыклад, Марк, калі апісвае тую самую гісторыю,
то мы читаем у 7 разделе, у 9 вершы, мы читаем такие, у 19, даруйте, да, 7 раздел, 19 верш, читаем, калі Езус кажа: «Бо не ў сэрца ягонае ўваходзіць», трошку раней даруйце, «ці не разумееце, што ўсё, што ўваходзіць звонку ў чалавека, не можа зрабіць яго нячыстым. Бо не ў сэрца ягонае ўваходзіць, а ў страўнік і выходзіць вонкі. Так ён прызнаў сялякую ежу чыстай». Вось у чым радыкалізм Марка. Габрэі, паводле закону Маісея, яны лічылі, да, што ёсць жывёлы нячыстыя. Я ўжо не ўлажу эту логіку, адкуль это ўсё ўзялося, можа і сам там толкам не ведаю, аж так. Але, напэўна, нячыстая свініна. Но ўсе мы павінны гэта ведаць, што габрэі свініны не елі і не ядуць. Вось. І для ранніх хрысціянаў это таксама было важна. Цікава, як да гэтай тэмы нячыстасці жывёл адносіцца Хрыстос. З аднаго боку, мы нідзе не чуем, каб ён выразна на гэтую тэму нешта казаў. Ні за, ні супраць. З аднаго боку, ён трымаецца гэтых традыцый габрэйскіх і вось гэтай веры старога запавету. І нідзе не бачым прыкладу, каб ён парушаў нешта. На Пасху, небось, яны не свініну ядуць, а ўсё-такі баранка, калі на тое пашло. Да, і, напэўна, Хрыстос святкаваў усе гэтыя святы, прадпісанні старога запавету. Мы не бачым, каб ён недзе выступаў супраць гэтага. Але разам з тым не чуем, каб ён заахвочваў. Каб ён вот так вот чапляўся людзей, як фарысеі. А чаму вы вот таго і таго не робіце? В нейкай ступені можна сказаць, што Хрыстос, ён як бы нейтральна да гэтага ставіцца, даючы, магчыма, месца Святому Духу, который пасля будзе пераконваць апосталаў, а магчыма для таго, каб ранняя хрысціянская супольнасць для сябе прыняла у адказнасці такое рашэнне, як рабіць. Канешне, недзе там пад натхненнем Святога Духа. Вось. І чаму увогуле у хрысціянаў узнікла гэтая думка, што з этой тэмы рытуальнай нячыстасці трэба адыходзіць? Таму што пачынаюць прыходзіць язычнікі, для которых гэтыя прадпісанні старога запавету яны ўвогуле нічога не значаць, і ім яны былі цяжкія, гэтыя ўсе прадпісанні, яны не маглі это ўсё дело пацянуць на сабе. Вось. І сапраўды для язычнікаў гэта быў такі цяжар, который быў, можна сказаць, нязносны. І Бог зрабіў такі цуд, ён паўплываў на апостала Петра праз вядомую гісторыю, праз навяртанне Карнелія, который быў сотнікам, который быў афіцэрам язычнікаў. І Пётр пад уплывам вось гэтай гісторыі, ён пасля будзе ўвесь час узгадваць. Мы это чытаем у дзеях апостальскіх. Ён будзе іншым даказваць, што Бог прымае язычнікаў. А язычнікаў габрэі таксама лічылі нячыстымі, падобна як нячыстую жывёлу. І вось што перажыў Пётр. Мы чытаем дзеі апостальскія, 10 раздзел, вершы 9-15. На другі дзень, калі яны былі ў дарозе і набліжаліся да горада, Пётр каля 6 гадзіны падняўся на дах дома памаліцца. Аднак адчуў голад і захацеў паесці. Пакуль гатавалі яму, ён упаў у захапленні. Ідзе размова пра з'яву, нейкі містычны досвед, напэўна, не пра сон. Ён стаў бачыць нешта, увайшоў у гэтае захапленне, у гэтае відзенне, калі можна так сказаць. Убачыў неба раскрытае і нейкае начынне, быццам вялікае палатно, прывязанае за 4 куты, што спускалася на зямлю. У ім былі ўсялякія 4ногія жывёлы, паўзуны і нябесныя птушкі. А голас прамовіў да яго: «Уставай, Пётр, забівай і еш». Але Пётр сказаў: «Ні ў якім разе, пане, бо я ніколі не еў нічога апаганенага і нячыстага». І зноў другі раз голас сказаў яму: «Тое, што Бог ачысціў, не называй апаганеным». Так было тройчы, і начынне адразу паднялося ў неба. І пасля Пётр не разумее гэтай з'явы, што б это значыла, і ў гэты момант
Прыходзіць чалавек і кажа, што вот трэба ісці ў дом Карнелія, язычніка, ну і там адбываецца пакаянне, навяртанне, сыходзіць Дух Святы на язычнікаў. І тады Пётр разумее, пра што была гэтая з'ява. Не называй нячыстым тое, што Бог ачысціў, ідзе размова пра язычнікаў. І калі язычнікі, якія былі нячыстыя, Бог іх ачысціў, як сам Гасподь навучыў Петра вось гэтай з'явай, то тым больш пра ежу, которая ёсць нячыстай, Бог яе ачышчае. Гэта маё меркаванне, што, магчыма, вось гэтая гісторыя Петра, которую ён будзе ўзгадваць, і яна паўплывае на рашэнне Іерусалімскага сабора, каб прымаць у касцёл язычнікаў, што, магчыма, вось гэтая гісторыя, плюс яшчэ досвед апостола Паўла, яго разважанні, ён таксама ідзе ў гэтым жа ж напрамку. Яму таксама Бог паказаў, што язычнікаў ён ачышчае і прымае. І вось Пётр і Павел, у прынцыпе, напэўна, паўплывалі на гэтае перакананне, што гэтую тэму старога запавету з нячыстасцю жывёлы, што яе трэба пакінуць, што ўсё, яна ўжо не актуальная. І Марк, калі апісвае канфлікт Хрыста з фарысеямі, ён кажа, што Христос так прызнаў усялякую ежу чыстай. Марк ставіць кропку. Всё, гэтай тэмы нячыстасці, рытуальнай, яе няма. Мацвей не. Мацвей аж так не робіць гэтай высновы, таму што Мацвей піша да габрэяў, которые навяртаюцца ў хрысціянства, і для іх гэтая тэма яшчэ актуальная. Падобна, зрэшты, як тэма абразання. Падобна гэта будзе тыя самыя матывы. Мацвей паказвае канфлікт вакол традыцыі старэйшых, але не вакол чыстасці ці нячыстасці жывёлы. Мацвей гэтую тэму не падымае. Ён больш лагодны. Можа, сам не быў перакананы яшчэ, а можа, проста ведаў, што яго аўдыторыя не ўспрыме гэтай тэмы. Ну і цяпер даходзім да сутнасці гэтага канфлікту. Ён не ідзе вакол тэмы жывёла чыстая ці нячыстая. Ён ідзе вакол тэмы традыцыі старэйшых. Кніжнікі і фарысеі абвінавачваюць Хрыста і яго вучняў, што яны не выконваюць традыцыі старэйшых. Ну цяпер пытанне, што гэта былі за традыцыі? Габрэі лічылі, і фарысеі былі яўнымі прадстаўнікамі такіх поглядаў, што Тора павінна быць захаваная ў ідэальным стане. А людзі, па сваёй слабасці, яны могуць неяк яе дэфармаваць, тую Тору, змяніць яе, нават без злой волі. І таму яны сталі каментаваць Тору, як бы даючы парады, як выконваць прадпісанне закону, але гэта ўжо былі каментары чалавечыя. Некаторыя называюць, што это такі цэлы збор такіх запісаў, што это аднаўленне Торы. Пасля гэтыя запісы яны ўвайшлі ў так званую мішна. Гэта каментар да Торы. І это некалькі пробаў такіх было. І ў канцы канцоў вось гэтыя каментары, яны ў нейкай ступені нават становяцца больш фундаментальнымі, чым сама Тора, чым закон Маісеяў, таму што так баяліся яе парушыць. І з гэтымі далейшы робім крок. Чаму? Адкуль это ўзялося, што абвінавачваюць, што нячыстымі рукамі ядуць? Такога наказу прамога ў Торы не было. У Торы быў наказ, што святары і левіты, которые спаўняюць культ, яны перад складаннем ахвяры павінны былі сябе абмываць. І гэта мы чытаем у кнізе Выхаду, Зыходу, 30 раздзел, вершы 17-21. Господ прамовіў да Маісея, кажучы: «І зробіш мыцельнік», гэта слова пастара Бокуна, нейкі там умывальнік, назовем так, «і зробіш мыцельнік медзяны, і падставу медзяную да умывання, і паставіш яго паміж намётам спаткання і ахвярнікам, і налеш у яго вады,
І будуть Аарон і сыны ягоныя мыць у ім рукі свае і ногі свае. Калі яны будуць уваходзіць у намёт спаткання, няхай яны абмыюцца вадою, і яны не памруць. Таксама, калі яны будуць набліжацца да ахвярніка дзеля служэння, дзеля ахвяравання вогненнага для Господа. І будуць яны абмываць рукі свае і ногі свае, і не памруць. І будзе гэта ім пастанова вечная. Яму і насенню ягонаму у пакаленнях іхніх. Вось так гучыць гэта наказ, і ён датычыць святароў і левітаў, которые спаўняюць ахвяру, складаюць ахвяру. Але фарысеі лічылі, што ўвесь ізраільскі народ, ён святарскі. І гэта тэма гучыць у кнізе Выхаду, 19 раздзел, 6 верш. «Вы будете маім валадарствам святароў і народам святым». Гэта словы, якія ты прамовіш да сыноў Ізраіля. І вось каментуючы гэтыя словы, фарысеі успрымалі іх даслоўна, што не проста асобная каста будзе святаром і левітамі, а ўвесь народ, як народ выбраны, ён ёсць народам святароў. Кожны ёсць святаром. І успрымаючы вось гэтыя словы кнігі Выхаду даслоўна, яны лічылі, што значыць, гэтыя абмыцці таксама павінны рабіць усе. Гэта была іхная трактоўка. Вось гэта быў так званы каментар да Торы, іхных традыцый, так званых. Прычым гэтых поглядаў з таго, што я чытаў, не прытрымліваліся садукеі, которые успрымалі толькі Тору Маісея, не прымалі з кніг прарочых. Таксама гэтая супольнасць такая першаўзор манаскі, Кумран, дзе шмат знайшлі рукапісаў старажытных. Скарэй за ўсё да супольнасці кумранскай належаў Ян Хрысціцель, Ян Евангеліст, вучань Езуса. Скарэй за ўсё Езус меў з імі кантакты. Вось яны такія даволі радыкальныя былі. Яны таксама вось гэтай тэмы фарысейскай, вось аж такой, з рытуальнымі абмыццямі, яны не ўспрымалі. Такія я чытаў каментары. Інакш кажучы, прэтэнзія гучыць больш-менш так. Чаму вы не робіце так, як робяць фарысеі? Чаму вы не трымаецеся нашых перакананняў? Настолькі эта каста іерусалімская была ўпэўненая, што яны маюць рацыю, а іншыя дурні, што яны прыйшлі, каб сказаць з Іерусаліма, уваліць і сказаць, што вы дрэнныя, таму што вы не лічыце так, як лічым мы. Вось так эта гісторыя малюецца, увесь этот кантэкст усяго гэтага канфлікта. І Христос, цікава, што ён не ўлазіць у гэтую тэму рытуальнага абмыцця, а ён адказвае ім наступным чынам. Чаму і вы парушаеце запаведь Божую дзеля сваёй традыцыі? Вось цікавы адказ Хрыста. Сутнасць яго ў тым, што вы трымаецеся традыцыі дзеля таго, каб захаваць закон Божы, так баіцеся яго парушыць. А ў выніку яго якраз такі і парушаеце. Далей чытаем. Бог жа загадаў: шануй бацьку свайго і маці, а таксама, хто зласловіць на бацьку ці маці, няхай будзе пакараны смерцю. А вы кажаце, калі хтосьці скажа бацьку ці маці, дарам ахвярным ёсць тое, чым бы я мог табе дапамагчы, то ён больш не абавязаны шанаваць свайго бацьку. Так вы адмянілі Слова Божие дзеля сваёй традыцыі. Колькі я не чытаю гэты тэкст, нават калі я яго ўжо разумею, это пытанне часу, калі я забудуся, і мне ён зноў не зразумела, пра што ўвогуле размова ідзе. Крыху больш яснасці ўносіць евангеліст Марк. Ён апісвае вось этот аргумент Хрыста наступным чынам. Ён сказаў ім: «Прыгожа вы абыходзіце Божую запаведь, каб захаваць сваю традыцыю, бо Маісей сказаў: шануй бацьку свайго і маці сваю, і хто зласловіць на бацьку і маці, няхай
будзе пакараны смерцю. А вы кажаце: калі чалавек скажа бацьку ці маці тое, чым бы я мог табе дапамагчы, корбан, што значыць дар для Бога, то ўжо не дазваляеце яму зрабіць штосьці для бацькі ці маці. Нічога не зразумела ў Марка, але зараз разбіраемся, і версія Марка нам ўсё ж такі будзе трошку тлумачыць, пра што размова ідзе. Размова ідзе пра слова корбан, што азначае пасвечана, не чапай, не тваё. Так трэба было б тлумачыць. У нейкай ступені, як такое, дрэннае слово закляцце, але ўсё адно як такое рэлігійнае закляцце, што ўсё, гэта пасвечана Богу. Калі нешта з гэтага возьмеш, будзеш бедны. Гісторыкі, чытаў я, што гісторыкі знайшлі пахаванні першага стагоддзя, это часоў Хрыста, дзе на надмагільных плітах было напісана гэтае слово корбан, што азначае, што ніякага камня адсюль узяць нельга, таму што будзеш бедны. І нібыта была такая практыка, што на святыню, это значыцца, што нешта пасвячалі Богу і святыні. Напрыклад, ты мог пасвяціць сваю маёмасць, свой дом, свае грошы. Канешне, ніхто не можа адказаць, ва ўсякім разе не бачыў я, як это ў практыцы магло выглядаць. Напрыклад, я маю свой дом, я захацеў яго пасвяціць Богу, значыцца, ніхто не мае ўжо права на яго, але надалей я нібыта гэтым добром карыстаюся. Альбо ўжо не магу карыстацца. Тут неяснасцяў даволі шмат. У усялякім разе гэта была распаўсюджаная практыка, што яны пасвячалі нешта. Так святыні ці Богу. І цяпер абавязкам было ўтрымаць сваіх бацькоў. Калі я пасвяціў Богу сваю маёмасць, значыцца, бацькі ўжо не маюць права з яе карыстацца. Пра што кажа Хрыстос. Таму Марка зараз я растлумачу, і цяпер у гэтым кантэксце ўжо трошку больш зразумела гучыць гэты сказ у Марка. Вы кажаце, калі чалавек скажа бацьку ці маці тое, чым бы я мог табе дапамагчы, я мог бы табе дапамагчы грашмі, альбо домам, альбо зямлёй. Я мог бы вам, мае дарагія бацькі, дапамагчы. Але корбан. Я сказаў гэтае слово, я пасвяціў. Гэта значыць дар для Бога. І ўжо цяпер, далей кажа Хрыстос, не дазваляеце яму зрабіць штосьці для бацькі і маці. Значыць, я ўжо пасвяціў, все, бацькам гэта не будзе. Трошку выклікае сумнівы уся гэтая тэма з гэтым словам і з гэтай дзіўнай практыкай, і гэты казус выклікае сумнівы, чаму Хрыстос менавіта такі прыклад узяў. Чаму? Таму што для габрэяў дбаць пра бацькоў это было святое святых. Яны не кідалі іх. І фарысеі, кніжнікі таксама, тым больш. Для іх это увогуле это тэма роду, сям'і. Яны не выглядае на тое, каб яны парушалі гэтую запаведь. І наўрад ці яны надажывалі, так кажуць многія гісторыкі, наўрад ці яны карысталіся гэтым словам корбан дзеля таго, каб не дбаць пра сваіх бацькоў. Яны былі зацікаўленыя дбаць, яны хацелі пра іх дбаць. Таму ёсць версія, што Хрыстос не ставіць ім у папрок, што вы не выконваеце запаведь шанавання бацькі і маці. Ён проста паказвае гэты казус, што вы выдумалі нейкую традыцыю сваю. І ў прынцыпе даеце магчымасць не выконваць гэтую запаведь. Скарэй за ўсё выконвалі, але даеце такую магчымасць. У прынцыпе парушаеце логіку закона Божага. Такія каментары недзе там ёсць. І прабуем далей. Крывадушнікі
Ісая добра прарочыў пра вас, кажучы: народ гэты шануе мяне вуснамі, а сэрца іхняе далёка ад мяне, але дарэмна ушаноўваюць мяне, навучаючы людскім запаведзям. Христос робіць выснову, асуджаючы кніжнікаў і фарысеяў, і яна у нейкай ступені фундаментальная. Гэтая выснова, гэта яна абагульняе канфлікт на многіх пунктах. У чым праблема была фарысеяў і кніжнікаў і многіх габрэяў? Яны звярталі ўвагу на знешні культ. Христос звяртае ўвагу на тое, што ўнутранае. Для габрэяў было важнае тое, што знешняе. Калі ты выконваеш усе правілы, усе прадпісанні, значыць ты Божы. Што ў цябе ўнутры адбываецца, як ты думаеш, якія намеры маеш, ты подлы чалавек ці не подлы, гэта іх не цікавіла. Тое, што знешняе. І таму ўжо прарок Ісая, ужо раней Бог праз яго казаў, што гэта крывадушнікі, гэта народ, который шануе мяне вуснамі, а на самой справе не. Яны нічога са мной супольнага не маюць. І вось гэтае абвінавачванне Хрыста, яно на самой справе, яно ў корань, канешне. Таму што ўся паслуга Хрыста, ён глядзіць на нутро, на сэрца чалавека. На працягу ўсяго Евангелія мы гэтыя акцэнты бачым. Але гэты момант, ён таксама павінен, шчыра кажучы, непакоіць нас. Чаму? Таму што чаму габрэі не звярталі ўвагу на ўнутраны духоўны свет? Можна сказаць, што гэта канфлікт паміж духоўным жыццём і жыццём рэлігійным. Што такое жыццё рэлігійнае? Гэта правілы, практыкі, традыцыі, рытуалы, гэта тое, што знешняе. Жыццё духоўнае – гэта тое, што ўнутры. Гэта намеры твае выбары, твая воля, твае рашэнні. Это тое, што скрытае. І жыццё духоўнае няпростае. Жыццё духоўнае вымагае нейкай працы. Знешняе яно прасцейшае. Таму ва ўсе часы так было прасцей быць чалавекам рэлігійным. Трымацца гэтых толькі знешніх прадпісанняў, не мяняючы нічога ўнутры сябе. Заўсёды так было прасцей. І так прасцей для нас. Таму наказ Христовы, я думаю, што ён надалей актуальны для многіх хрысціянаў. Мы таксама жывём падобнымі катэгорыямі. Калі чалавек скажа, што ён ходзіць на імшу, калі ён спавядаецца з нейкай перыядычнасцю, калі ён дае на ахвяру, калі ён кожную нядзелю удзельнічае ў Эўхарыстыі, ён пахрышчаны, ён шлюбаваны, і мы адразу супакойваемся. Таму што ўсе знешнія прадпісанні, яны выкананы. А чалавек можа быць гадзёныш-гадзёнышам. І агромная колькасць людзей на гэта ўжо не звернеце ўвагу. Мы адразу супакойваемся, калі нехта на імшу ходзіць, нехта пахрышчаны, нехта спавядаецца, камунію прымае, ўсё. Нам становіцца лягчэй. Это страшно, потому что это вялікая памылка. В прынцыпе, этот канфлікт духоўнага жыцця і знешняй рэлігійнасці, ён ідзе на працягу усяго Евангелія. Таму пророцтва Ісаі, которое Христос адносіць да фарысеяў, думаю, для нас таксама добра актуальнае. І чытаем далей. «І паклікаўшы людзей, сказаў ім: слухайце і разумейце, не тое, што ўваходзіць у вусны, робіць чалавека нячыстым, але тое, што выходзіць з вуснаў, робіць чалавека нячыстым». Тады вучні падышлі і сказалі яму: ці ведаеш, што фарысеі, пачуўшы гэтае слова, абурыліся? І цяжка сказаць, што сталася з фарысеямі. Гэта грэцкае слова, якое ўжываецца, яно мае два значэнні. Абурыліся ў плане эмацыйнай рэакцыі, іх проста ўзялі нервы, злосць. Другое значэнне гэтага слова – яны згоршыліся. Згоршыліся – гэта такое дзеянне нашае, которое даводзіць іншага чалавека, можа давесці нават да граху.
Христос кажа, што не дай Бог некаму згоршыць аднаго з малых гэтых. Вот, жыве чалавек, ён пазнае праўды Божыя, і тут перад ім хрысціянін, на которага ён глядзіць, вот, як і вучыцца, як правільна жыць. І гэты хрысціянін, а можа часам і святар, раптам паказвае, а вот ведаеш, а вот такімі схемамі можна, а грашыць вот так вот можна, а это ерунда. І ён, который вучыцца, яшчэ ён не мае сваёй пазіцыі, духоўна ён не моцны. Калі ён бачыць такі прыклад, ён горшыцца, ён вучыцца нечаму дрэннаму. Вось гэтае значэнне згаршэння. Да. Яно можа весці да граху. У якім сэнсе тут ужываецца гэтае слово грэцкае, цяжка сказаць, да, але здзіўляе іншая рэакцыя Хрыста. Да яго прыходзяць апосталы і кажуць, ці ведаеш, што фарысеі, пачуўшы гэтае слово, абурыліся, рускі пераклад кажа, саблазнілись. А ён сказаў у адказ, «Всялякая расліна, якую не пасадзіў Айцец мой нябесны, будзе вырвана з каранямі. Пакіньце іх, яны сляпыя, павадыры сляпых. Калі сляпы вядзе сляпога, то абодва ўпадуць у яму». Па-першае, не дай Бог было чуць фарысеям вось гэтае выказванне Хрыста. «Всялякая расліна, якую не пасадзіў Айцец мой нябесны, будзе вырвана з каранямі». Гэты вобраз, ён увесь час ужываўся да ізраільскага народа. Гэта ён быў той раслінай, которую пасадзіў Айцец нябесны. Гэта ён ёсць этой вінаграднай лазой. І Христос кажа, што фарысеі па сутнасці не належаць да вось гэтага выбранства. Яны не з'яўляюцца гэтай раслінай, якой павінен быць выбраны народ. Яны не пасаджаныя Богам. Інакш кажучы, яны лічаць сябе элітай, фарысеі, а Христос вось гэтым выказваннем паказвае, што яны не выбраныя, яны чужыя для Бога. І наступны момант – пакіньце іх. Вот як это пакіньце? Нам хочацца адразу людзей, ой, канфлікт нейкі ёсць, там незразумелі, адразу трэба патлумачыць і так далей. Цікава, што ў Евангеліі мы бачым дзве розныя рэакцыі Хрыста. Калі людзі яго не разумеюць, абураюцца, адыходзяць, часам ён тлумачыць, даказвае, праяўляе такую лагоднасць, клопат, размаўляе, а часам вот яны абураюцца, не разумеюць, і ўсё. Таму што Христос бачыць нутро. Гэта мы бачым толькі знешнія рэакцыі, а ён бачыць нутро. Абураюцца не проста так, таму што гнілыя ўнутры. І ён, калі б там шансы былі нешта змяніць, ён бы мяняў. Калі б там шансы былі хоць за што-небудзь зачапіцца, ён бы зачапіўся. Атрымоўваецца, што фарысеі, яны знутры настолькі згнілі, вот, так дбаючы пра сваю рэлігійнасць знешнюю, вот это ўсе прадпісанні, ўсё, а на самой справе унутры сябе настолькі згнілі, што тут няма чаго ратаваць. Гэта так страшна, гэта так уражвае, што сам Божы Сын гаворыць апосталам, пакіньце іх. Яны не насаджаная расліна Богам, не, ужо не. Яны сляпыя, тут ужо нічога не зробіш. Это так страшна. А яны ж лічаць сябе лідарамі. Яны лічаць, што з імі ўсё нармальна. І цікава, што Христос іх называе сляпыя павадыры сляпых. Гэта значыць, што яны не адны. Ёсць людзі, которые за імі ідуць, ім адпавядаюць. Вот тое, што робяць фарысеі і кніжнікі, якую пазіцыю духоўную трансліруюць, дакладней ніякай духоўнай пазіцыі. Толькі знешнія формы рэлігійнасці. Оказывается, ёсць людзі, которым это пасуе. Цікава, што вот людзі ж на самой справе, мы так жывём, мы рэагуем, я так рэагую. Мы знаходзім сабе падобных. Бандит знойдзе бандіта, алкаголік знойдзе алкаголіка, гомасексуаліст гомасексуаліста, ёсць паняцце лобі гомасексуальнае, то есть як магнітам прыцягваюцца людзі. Дзеці Божыя пазнаюць тварам адзін аднаго дзіўным спосабам. У натоўпе адзін аднаго таксама знойдуць. Цікава, што мы
да сябе падобных. Мы як прыклейваем, прыцягваем людзей і самі клеімся да сябе падобных. Па меры таго, як людзей пазнаём. І вось ёсць людзі, которые да фарысеяў вот так вот клеюцца. Значыцца, калі пакіньце гэтых фарысеяў, то магчыма пакінуць і таксама вот тых людзей, скарэй за ўсё. Вот Христос кажа, што ёсць ягоныя авечкі з яго двара, ёсць авечкі не з ягонага двара, іх трэба паклікаць. Христос кажа, што ён зацікаўлены прывесці гэтых авечак не з ягонага двара. Магчыма, атэісты, іншыя рэлігіі там і так далей. Не ведаю хто, грэшнікі, да. Но атрымоўваецца, што вот эти вот фарысеі, ён не зацікаўлены іх цянуць, бо яны настолькі згнілі, што няма, это не тыя авечкі з чужога двара. Это нават не яны. Это яшчэ горшая стадыя. Тады Пётр, адазваўшыся, папрасіў яго: растлумач нам гэтую прыпавесць. І ён сказаў: вы і надалей не разумееце? Ці не разумееце, што ўсё, што ўваходзіць у вусны, трапляе ў жывот і выдаляецца вонкі? Гэта ідзе размова пра ежу нячыстую. Чыстую ці нячыстую, да. Але тое, што выходзіць з вуснаў, паходзіць з сэрца. І гэта робіць нячыстым чалавека. Бо з сэрца выходзяць ліхія думкі, забойствы, чужалоства, распуста, крадзеж, фальшывыя сведчанні, блюзнерствы. Гэта і ёсць тое, што робіць нячыстым чалавека. А есці нямытымі рукамі не апаганьвае чалавека. Ёсць у Святым Пісанні некалькі спісаў грахоў. У апостола Паўла некалькі і ў Евангелі. Цяпер прызадумаўся, напэўна, не так шмат, але ёсць, да, Нагорная пропаведь як мінімум. І гэта адзін са спісаў. Христос падае грахі. І некаторыя кажуць, што гэта другая частка дэкалога, гэтых 10 запаведзяў, которые Бог даў Маісею. Сэрца выходзяць забойствы. Гэта 5-я запаведь, чужалоства 6-я, чужалоства распуста 6-я, крадзеж 7-я, фальшывыя сведчанні, блюзнерства 8-я, у прынцыпе, 9-я. Адзінае, што Христос дадае ліхія думкі. Евангеліст Марк больш падае, апісваючы тую самую гісторыю. У Марка цікавы даволі пералік. І між іншым, тут мова і пра сквапнасць, зласлівасць, падступнасць, зайздрасць, блюзнерства, пыха і глупота. Мяне асабіста гэта чапляе, што сярод грахоў, которые выходзяць з сэрца, евангеліст Марк, пераказваючы навуку Христовую, кажа, што глупота, дурасць ёсць грахом. Некалі мяне это вельмі ўразіла, я не так даўно гэта адкрыў, што дурость – это не просто отсутность интеллекту. Люди з рознымі здольнасцямі нараджаюцца ў розных культурах. Напэўна, тут нельга за это людзей судзіць, абвінавачваць і так далей. Але ёсць такая дурата, которая вынікае з твайго духоўнага стану. І я яе, на жаль, назіраю у людзей, у народзе, на жаль, калі я стаў задаваць пытанне, чаму людзі не разумеюць элементарнага, чаму не могуць дадумацца да прасцейшых рэчаў. Я разумею, што не проста так не могуць дадумацца, не таму, што яны дурні ў плане інтэлектуальным. Яны пасканчвалі школы, нехта універсітэты, нейкія кніжкі чытаюць, тэлевізары глядзяць, у інтэрнэце сядзяць. Это не ў плане інтэлектуальным дурні. Але яны дурні ў плане духоўным. То есть яны не шукаюць Господа, яны жывуць у грахах, яны жывуць нейкімі там прымітыўнымі формамі жыцця, хаця думаюць, што яны невядома хто. І самае галоўнае, што такое мудрасць? Мудрасць – это ёсць сам Господь. Мудрасць – яна паходзіць ад Бога, мудрасць – это страх Божы, мудрасць – это прысутнасць Духа Божага.
не маючы нічога супольнага з гэтым, людзі становяцца сляпымі. І калі мы задаем пытанне, чаму людзі элементарных рэчаў не бачаць, не могуць назваць, не разумеюць проста элементарнейшых, это не просто так, это духовная праблема. Это не пытанне, што ім не хапае інфармацыі. Это духовная праблема, альбо вынік тваіх грахоў, альбо таму, што часам людзі рэлігійныя, але павярхоўныя, у іх няма жыцця духоўнага. Яны падобныя к фарысеі, проста выконваюць знешнія прадпісанні, правілы і так далей. За Господам так ніколі і не пайшлі. Ніколі не цікавіліся, як ён думае. І такія людзі, яны становяцца глупымі, і гэта глупасць, глупота, яна вынікае з сэрца, а не з інтэлекта. І на гэтым мы наш такі няпросты, але, думаю, цікавы ўрывак сканчваем. Пахвалёны Езус Христос.